Владимир Короткевич, паром на бурной раце. Рака шалела. Низовые порывы ветрыски разколыхали великие рост человека хвали. Яны каціліся супраць плыні, шоргаючы белымі грабянцамі. Хвалі ішлі адна за адной, і праслеглы бераг губляўся ў чарнільнай навальнічнай цемры. Але і адтуль, са змроку, далятаў усхваляваны нізкі гук вады. Рака таўклася ў берагі, хочучы вырвацца з іх. Праз пляму святла на вадзе слізгануў па хвалях дзіравы кошык. Потым цэлае дрэва, яблыня, вымытая з карэння. Дзіўна было бачыць на яе галінах, апырсканай пенай галінах, то знікаючы пад вадой, то зноў выплываючы 2 ці 3 зеленаватыя яблыкі.